Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! І мне вельмі прыемна, што сёння з намі сяброўка з калыханкі, Рыся. Дзякуй, я прыйшла да вас з вялікай місіяй. І што гэта нам падарункі, каб раніца праходзіла лепш? Рыся, гэта ты нам прынесла? Ха! Мы памятаем, што зубкі трэба чысціць 2 разы на дзень, раніцай і перад сном. Рмаў, сябры, я вырашыла паспрабаваць сябе ў якасці вучонага, як і Лесік. О, гэта ты што будзеш рабіць? Рмаў, пакуль Лесік на канферэнцыі, я буду расказваць вам цікавыя факты. Цудоўна, расказвай. А пра што яны будуць? Як пра што? Пра зубную шчотку. Ты ж бачу, мы слухаем цябе, Рыся. Вы ведаеце, навошта патрэбна зубная шчотка? Як для чаго? Каб чысціць зубкі. Так і ёсць. У нас у кожнага ў роціку жыве горад з зубоў. І кожны дзень на іх нападаюць бактэрыі. Бактэрыі? А іх магчыма ўбачыць? Нормал, убачыць іх звычайным вокам нельга. Яны вельмі маленькія, толькі з дапамогай вельмі дакладнага мікраскопа. І гэтыя бактэрыі псуюць нашы зубы. І каб павыганяць гэтых бактэрый, і карыстаюцца зубной шчоткай. Рыся, а як увогуле прыдумалі зубную шчотку? Рмаў, яе прыдумалі яшчэ ў старажытнасці. Тады людзі чысцілі зубы трысцінкай альбо пэндзлікам. Пэндзлікам? Так, а ў Егіпце увогуле жавалі палачку з мокрым канцом. Нічога сабе! І гэта былі першыя шчоткі? Штосьці падобнае на іх, Рмаў. А вось самую першую шчотку стварылі ў Кітаі больш за 500 гадоў таму. Аснову стварылі з косткі, а вось шчацінкі з шорсткі вярблюда. Гэта ўсё вельмі цікава. Але вось я думаю, а якая шэрстка самая вялікая ў свеце? Ці такой не існуе? Рмаў, існуе. Самая вялікая шчотка была створана ў Германіі, і вышынёй яна больш за 3 метры. Вышэйшая за чалавека? Вышэйшая? А якая самая маленькая? Рмаў, а вось самая маленькая шчотка была створана ў Японіі. Яна меншая за пазногаць. Ну і ну! А навошта яна ўвогуле такая малюсенькая? З яе дапамогай магчыма чысціць маленькія дэталі ў тэхніцы. Уявіце сабе, Рмаў! Гэта што, шчоткі выкарыстоўваюцца не толькі ў паўсядзённым жыцці? Вядома, не. Шчоткі нават ёсць у космасе. У космасе? Так, з яе дапамогай касманаўты чысцяць зубы. Але карыстаюцца яны спецыяльнай ядомай пастай. Так у космасе зручней. Рыся, ты нас здзіўляеш. Гэта яшчэ што? Здзіўлю яшчэ больш, Рмаў. Існуе шчотка з радыё. Ну і ну! А навошта яна? Яе прыдумалі, каб адначасова чысціць зубы і слухаць навіны, Рмаў. Вось гэта цуд. Рыся! І сапраўды здзівіла. І гэта таксама не ўсё. Раскажаш яшчэ адзін цікавы факт? А вось і не. Пакажу вам цікавы мульцік. Тады увага на экран. Такі цікавы мульцік паглядзелі. Здаецца, што пасля яго мы павінны расказаць ці паказаць нашым гледачам штосьці яшчэ больш цікавае. Калі павінны, зробім. А што? Пакажам ці раскажам? А мы адначасова і пакажам, і раскажам. А што паказваць будзем, Рмаў? Ты ўжо падрыхтавала? Вядома, Рыся. Мы раней з Лесікам падрыхтавалі. Зараз пакажам. Рмаў. Так што тады, сябры, уладкоўвайцеся і рыхтуйцеся уважліва глядзець і слухаць. Лесік, адкажы сумленна. Табе курапаткі не нагадваюць хатніх курэй? Магчыма так, але толькі тым, што яны нясуць яйкі, а яшчэ і знешне. Але я лічу, што курапаткі больш цікавыя і незвычайныя, чым хатнія куры. Я вось, напрыклад, ведаю, што курапаткі, як і дамашнія птушкі, могуць жыць у хлявах. Так і ёсць, Кася. Але ведаеш чаму? Пакуль што не. Падчас зімы курапаткі не здольныя выцягваць ежу з-за вялікага пласту мёрзлай зямлі.
Менавіта таму ў халодны час гэтыя птушкі рухаюцца ў бок вёсак ці знаходзяць месцы, дзе людзі паспелі пачысціць снежныя заносы. Вялікія снежныя заносы курапатка расчысціць не можа. А вось невялічкія сумёты проста. Яна засоввае галаву цалкам у снег, пачынае грэбсці яе такім чынам і знаходзіць ежу. Гэта яшчэ што? Курапаткі таксама могуць рыць у снезе спецыяльныя тунэлі. Робяць яны гэта па чарзе, дзеля таго, каб зрабіць сабе жыллё на зіму, калі побач няма якога-небудзь хлява. І як? Дапамагае? Дапамагае. Курапаткі ствараюць тунэлі даволі вялікага памеру і месцяцца туды ўсе вялікай чарадой. Курапаткі заўсёды жывуць вялікай сям'ёй. Так, а ведаеш чаму? Ведаю, бо так цяплей. Так, курапаткі таксама грэюцца па спецыяльнай схеме. О, якой жа? Птушкі ўсаджваюцца ў круг, а пасярэдзіне размяшчаецца самая тлусценькая прадстаўніца. Яна будзе ствараць цяпло. Таму кампанія курапатак падобна на фетравы куст. Я таксама ведаю, што калі курапаткі побач, то ім лягчэй пазбегнуць небяспекі. Так, бо ў гэтых птушак шмат ворагаў. Часцей за ўсё гэта звер, але могуць быць і людзі, якія займаюцца паляваннем. А лятаць курапаткі ўмеюць? Вядома, як жа без гэтага? Курапаткі могуць лятаць на вялікія адлегласці. Дзякуючы гэтаму яны могуць таксама пазбягаць небяспекі. А я вось, напрыклад, ведаю, што курапаткі адкладаюць шмат яек. Так, каля 20-25. А яшчэ гэтыя птушкі дапамагаюць іншым выхоўваць птушанят. Гэта праўда. Яны могуць аб'яднаць вывадкі птушанят і выхоўваць іх разам. Але такія выпадкі вельмі і вельмі рэдкія. Я нават не пабаюся сказаць, што курапаткі геніяльныя птушкі. Я з табой згаджуся. Яны прыстасоўваюцца да любых умоў. Могуць жыць як у лясах, так і ў горнай мясцовасці. Гэта вельмі цікава. А яшчэ курапаткі майстры маскіроўкі. Такога я не ведала. Раскажы мне і нашым гледачам. А што казаць? Курапаткі валодаюць выдатнай здольнасцю злівацца з навакольным асяроддзем, што робіць іх цяжкімі для выяўлення. Цікава. І я вось лічу, што нездарма гэту птушку можна сустрэць у творах мастацтва. Яны лічацца сімваламі поспеху. Дзякуй, Кася, вам з Лесікам за такое падарожжа, Рмал. Рада, што вам спадабалася. А зараз запрашае на мульціпаказ. Цікавы мульцік быў. Вельмі. Вы не ведаеце, дрэвы могуць танцаваць. Вось гэта ты прыдумала, Кася. Вядома, не. Рмал, а вось і могуць, я гэтаму упэўнена. Цікава. А ці можна на такое паглядзець? Для гэтага трэба наведаць лес крывых дрэў у Калінінградзе. Няўжо дрэвы могуць кружыцца ў вальсе ці танцаваць брэйк? Тупаць і падскокваць дрэвы не ўмеюць. Але калі глядзіш на іх, здаецца, што яны танцуюць. А як жа так адбываецца? Гэта ўсё стварыў вецер, Рмал. Рыся, хочацца даведацца падрабязнасці. Калі дрэўцы былі маленькія, то іх хістала ад ветру. І таму яны засталіся такой цікавай формы? Так, і гэты лес сапраўды казачны. Можа, там і цуды адбываюцца? У ім ёсць дрэва, якое выконвае усе жаданні. Тады трэба ехаць загадваць. Адправімся усім добраранкам. Не так хутка, сябры. Давайте спачатку паглядзім цікавы мульцік. Як хутка час праляцеў. Але мы яго правялі цікава і весела. Так цудоўна і дзень праляціць, Рмал. А мы жадаем, каб ён прайшоў вельмі весела і карысна. Усе памятаюць, калі адбудзецца наша наступная сустрэча? Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!